Блізка ёсць Пан, жыцця святло. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Збіраемся на святой Імшы, каб праз заступніцтва святога Арханёла Міхала даручаць міласэрнаму Богу наша жыццё, усе тыя інтэнцыі, якія былі прачытаны, тыя інтэнцыі, якія носім у нашых сэрцах, і будзем прасіць, каб Бог абараняў нас ад злога. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой Імшы, перапросім Бога за ўсе нашы грахі. Спавядаю Нам і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцеся за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, будзь міласэрны да слугаў Тваіх і памнажай у іх дары сваёй ласкі, каб з жывой верай, надзеяй і любоўю яны заўсёды верна захоўвалі Твае запаведзі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Міхея. Пасві народ Твой, Пане, кіем Тваім, авечак спадчыны Тваёй, якія жывуць адны ў лесе сярод Кармелю. Няхай яны пасвяцца ў Башане і Гілеадзе, як у ранейшыя часы, як у дні выйсця Твайго з зямлі егіпецкай. Пакажы нам цуды, які ёсць Бог, падобны да Цябе, які прабачае беззаконні і даруе правіны рэшты спадчыны сваёй. Ён не захоўвае навекі гнеў свой, бо ў міласэрнасці ўпадабанне Яго. Ён зноў злітуецца над намі, сатрэ нашыя беззаконні і кіне ў марскія глыбіні ўсе нашыя грахі. Ты захаваеш вернасць Якубу, праявіш міласэрнасць да Абрагама, які пакляўся бацькам нашым у даўнія часы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць. Пане, Ты быў ласкавы на сваёй зямлі, вярнуў з палону Якуба, дараваў беззаконні свайго народа і закрыў усе грахі ягоныя. Ты адвярнуў усё абурэнне, спыніў сваю лютасць. Пакажы. свой гнеў на ўсе пакаленні. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць. Няўжо Ты зноў нас не ажывіш, каб Твой народ уцешыўся Табою? Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць. Алелюя, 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 алелюя. Калі хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан. І палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус прамаўляў да людзей, маці і браты Ягоныя сталі звонку і хацелі пагаварыць з Ім. І нехта сказаў Яму: «Вось маці Твая і браты Твае звонку стаяць і хочуць пагаварыць з Табою». Ён жа адказаў таму, хто звярнуўся да Яго: «Хто маці Мая і хто браты Мае?» І, працягнуўшы руку сваю да вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці Мая і браты Мае. Бо кожны, хто выконвае волю Айца Майго, які ёсць у небе, той мне брат і сястра і маці». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння у Святой Евангеліі сапраўды маем такі прыклад праўдзівай размовы Езуса Хрыста. Тут канкрэтна напісана: Езус прамаўляў да людзей. Прамаўляе Езус Хрыстус розным чынам. Перадусім праз слова, якое мы чуем, але таксама дзесьці ў цішыні, бо, прыходзячы ў святыню, мы перадусім прыходзім, каб сапраўды паразмаўляць толькі з Богам, толькі з Езусам, даручыць Яму наша жыццё, нашыя справы. І сёння Езус Хрыстус звяртаецца да нас менавіта такімі словамі: «Вось маці Мая і браты Мае», а далей: «Той мне брат і сястра і маці». Сёння Езус прыгожа нас называе братамі, ну, брат толькі я тут адзін, але сёстрамі, ну і шукайце, хто будзе маці. Таксама вельмі такое прыгожа гаворыць Езус Хрыстус. Але калі больш так углыбіцца ў гэтыя словы, то сапраўды мушу задаць сабе канкрэтны вопрос, канкрэтнае пытанне. Ці я сапраўды для Езуса з'яўляюся братам? Ці я сапраўды з'яўляюся добрай сястрой для Яго? Ну бо калі Езус Хрыстус нас так чула называе, то мы павінны таксама ісці да гэтага і быць менавіта такімі. І тут найлепшы прыклад сёння ёсць, бо ідзе гаворка пра Маці Божую. І Маці Божая сапраўды для нас з'яўляецца вялікім прыкладам дарогі да святасці, выконвання гэтай Божай волі, якая аб'яўляецца ў нашым жыцці. Божую волю вельмі лёгка убачыць у кожны дзень у нашым жыцці. Гэтай воляй Божай могуць быць радасныя хвіліны, якіх вельмі шмат. Але таксама ёсць і гэтая цяжэйшая, якаясьці хвароба, якаясьці папросту адыход з гэтага свету нашага бліжняга. Такая ёсць воля Божая, звычайна жыццёвая. Езус Хрыстус, гледзячы і навучаючы нас, хоча сказаць, каб якая б ні была воля Божая, хоць і найцяжэйшая, памятайце, што я для вас з'яўляюся братам. А Езус Хрыстус, які ёсць братам з вялікай літары, Ён заўсёды нам дапаможа і па-братэрску выслухае нас. Толькі трэба захацець адкрыць яму сэрца. Як браты і сёстры ў Хрысце, звернемся разам у супольнай малітве да нашага Айца ў небе. Молімся за святы Касцёл, каб усе хрысціяне адчувалі сябе ў ім так, як у доме добрага Айца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і нашай парафіі, каб панавала ў іх атмасфера згоды, любові і прабачэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якія не бачаць ясна сваёй будучыні, каб з Божай дапамогаю яны распазналі заданні, якія ставіць перад імі жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала даручаем добраму Богу ўсе інтэнцыі, у якіх адпраўляецца святая Імша. А таксама просім аб абароне ўсіх людзей ад небяспечнай хваробы, за ўсіх хворых, за лекараў і за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб з радасцю і ўдзячнасцю мы прынялі Хрыста, прысутнага ў Божым Слове і ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Божа, Ты яднаеш нас у адну вялікую сям'ю Тваіх дзяцей. Учыні, каб мы маглі радавацца дарам Тваёй любові, якія Ты няспынна нам удзяляеш. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што ёсць і будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што здарыцца. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што ёсць і будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што здарыцца. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што ёсць і будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што здарыцца. Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што ёсць і будзе, Пан неба, Пан свету, Пан усяго, што здарыцца. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, Ты ўсе ахвяры Старога Запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слугаў, як прыняў дары справядлівага Авеля, і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Тваю і велічы, паслужыла ўсім на збаўленне. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, хоць Ты не маеш патрэбы ў нашым праслаўленні, аднак даеш нам дар Тваёй ласкі, каб мы складалі Табе падзяку. Нашы гімны хвалы нічога не дадаюць Тваёй велічы, але дапамагаюць нашаму збаўленню праз Хрыста Пана нашага. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, Божа, з радасцю ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, з нашымі святымі анёламі-ахоўнікамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу Бог заслаўлю я. Са мною, Божа, Ты заўжды. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Хвала, хвала, хвала Табе, вялікі Бог. Днём і ноччу, Божа, слаўлю я Цябе. І шчаслівы я, што Ты жывеш ува мне. І спяваю для Цябе я гімн хвалы. Са мною, Божа, Ты заўжды. Са мною, Божа, Ты заўжды. Молімся. Просім Цябе, Божа, дапамажы міласціва Твайму народу, які Ты ўзмацніў Найсвяцейшым Сакрамэнтам, і ўчыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхаіле, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Заступніцтвам святога Арханёла Міхала даручаем усе нашы інтэнцыі, якія носім у нашых сэрцах, інтэнцыю, якой была адпраўлена святая Імша, даручаем Табе інтэнцыю абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Просім, Пане Божа, каб ва ўсім споўнілася Твая святая воля. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Серафімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Серафімаў, запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Хэрувімаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Хэрувімаў, Удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы крочылі шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Будзем па чарзе гаварыць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Трона, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Трона, улі, Пане, ў сэрцы нашыя дух сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Панавання, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хора Панавання, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства захавай, Пане, душы нашыя ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Магуцця. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Магуцця дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Княства. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Княства напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Арханёлаў. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. І нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, каб мы, дзякуючы іх апецы ў зямным жыцці, мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафаэла. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Ахоўніка. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю, святы Міхале Арханёле, звергні войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцаю ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай і штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале, на дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёй дабрачыннай правіцай вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай Ён правядзе нас перад абліччам велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Амэн. Малітва да святога Арханёла Міхала, апекуна Беларусі. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў анёльскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цьмы. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і змёртвыхпаўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначаныя на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, апранутая ў сонца каралева анёлаў, праз цябе струшніць галаву Антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашыя просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронай. Князю войска нябеснага, моцай Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: «Хто ж, калі не Бог?» Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела.